Книга Эзекииля, раздел 19. «И ты голоси над князями Израиля, и скажи, якой же львицей між і львами была твоя маці? Яна лежала паміж львянятамі, сваіх маладых гадавала, і выгадавала адно з ільвянятак сваіх, і стаў ён і львом, і навучыўся хапаць здабычу, і пажыраў людзей. І супраць яго склікалі народы, патрапіў ён у іх яму. І павялі яго на ланцугу ў зямлю егіпецкую. Калі ўбачыла яна, што дарма чакае і што прапала надзея яе, узяла іншага з ільвянятак сваіх, выгадавала яго львом. Бегаў ён між ільвамі, стаў і львом, і навучыўся хапаць здабычу, і пажыраў людзей. І нападаў ён на іх палацы, і нішчыў гарады іх, і аслупянела зямля і ўсё насельніцтва яе ад голасу рыка яго. Ды сабраліся супраць яго народы адусюль з наваколляў і расцягнулі на яго сетку сваю, і патрапіў ён у іх яму. І на ланцугу запхнулі яго ў клетку і завялі яго да цара Бабілона. Той замкнуў яго ў вязніцы, каб не чуўся больш голас яго на гарах ізраільскіх. Маці твая, падобная да вінаграду, пасаджанага над вадою. Выраслі плады яго і галіны яго дзеля мнагаводдзя, і пусціў ён моцныя галіны, прыдатныя на скіпетры царскія, і ўзвысіўся ён аж да хмар у вышыні сваёй, і з'явіўся ў мностве лістоты сваёй. І ў гневе вырваны быў ён і кінуты на зямлю, і вецер гарачы высушыў плады яго, была паламана і сушана галіна моцы яго, агонь з'еў яе. І цяпер перасаджаная яна ў пустыню, на зямлю бязлюдную і сухую. І выбіўся агонь з галіны яго, і плады яго з'еў. І не было ўжо ў яго галін дужых, скіпетра валадарання. Вось жальба, і будзе яна галашэннем.